Сёння адбылася сустрэча з намесніцай міністра замежных спраў Польшы спадарняй Масціцкай Дэндыс. Падчас гэтай сустрэчы галоўная тэматыка была звязана з старшынствам Польшы ў Еўрапейскім Саюзе, якое распачнецца 1 студзеня наступнага года. І з боку намесніцы міністра замежных спраў Польшы, як і першага намесніка міністра замежных спраў Анджэя Шэйны, гэта сустрэча таксама адбылася сёння, мы пачулі даволі ясны сігнал, месседж, што падчас старшынства Польшы ў ЕС адным з галоўных прыярытэтаў Польшы будзе падтрымка беларускай дэмакратычнай супольнасці, дэмакратычных зменаў у Беларусі. Гэта будзе адзін з важнейшых стратэгічных кірункаў дзейнасці падчас старшынства Польшы ў Еўрапейскім Саюзе. Мы таксама пачулі, што Польша будзе выступаць падчас старшынства аб працягненні павелічэнні санкцыйнага ціску на рэжым Лукашэнкі, як за парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, так і за падтрымку агрэсіі Расіі супраць Украіны. І тут пазіцыя даволі моцная і даволі ясная. Мы пачулі таксама падтрымку з боку Польшы, што яна палітычна будзе працягваць апеляваць да адказнасці Лукашэнкі і яго паплечнікаў за злачынствы, якія здзейснены супраць беларускага народа, і за злачынствы, якія былі здзейснены супраць украінскага народу. Вельмі важна, што з боку польскага міністэрства замежных спраў існуе даволі ясная, дакладная пазіцыя, што нельга прызнаць таго фарсу, які арганізуе Лукашенко ў Беларусі ў якасці выбараў, што няма ніякіх падставаў і умоваў, каб назваць гэта дэмакратычнымі, празрыстымі выбарамі. І Польша таксама будзе ўдзельнічаць у падрыхтоўцы агульнай пазіцыі Еўрапейскага Саюза, якая, як плануецца, будзе агучана адразу пасля 26 студзеня 2025 года. Мы таксама размаўлялі пра магчымую падтрымку Польшы падчас удзелу дэлегацыі Каардынацыйнай рады у пасяджэнні парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, якое адбудзецца 27 студзеня 31 студзеня наступнага года ў Страсбургу. Польша прадстаўлена даволі моцна ў парламенцкай асамблеі. Кіраўніком, дакладчыкам па пытаннях Беларусі з'яўляецца польскі парламентарый, і, дарэчы, заўтра адбудзецца адпаведная сустрэча з ім, і мы можам разлічваць на падтрымку Польшы ў гэтай адной з важнейшых парламенцкіх міжнародных арганізацый у свеце. Адной з важных тэмаў таксама была тэматыка Украіны, вайны, якую вядзе Расія пры падтрымцы Лукашэнкі супраць Украіны, украінскага народу, агрэсіі. Для нас важна, каб калі адбудуцца перамовы па сітуацыі ў Украіне, каб тэматыка Беларусі не засталася за скобкамі, за дужкамі, каб не Лукашенко прадстаўляў Беларусь на гэтых перамовах, бо ён страціў сваю суб'ектнасць і не мае права выступаць ад імя беларускага народу, каб голас дэмакратычнай большасці беларускага грамадства быў пачуты падчас гэтых перамоваў. І на гэты конт адбыліся дыскусія, папярэдная дыскусія. Зразумела, што нельга нікому абмяркоўваць будучы лёс Украіны без удзелу Украіны, без пазіцыі Украіны. І мы абсалютна падтрымліваем гэта. Але мы таксама кажам, што нельга абмяркоўваць будучае Беларусі без удзелу беларускага грамадства. І тут нам важна не дазволіць, каб рэжым Лукашенка прадстаўляў Беларусь па час дадзеных перамоваў. Польша будзе старшынстваваць у Еўрапейскім Саюзе. Еўрапейскі Саюз, мы спадзяемся, будзе прымаць удзел у гэтых размовах, таму нам важна, каб наш голас таксама гучаў і ад імя Еўрапейскага Саюзу.